Беларускі хлеб. Беларуская народная казка. Рассказывае Яніна Трофімчык. Калісьці касіў траву касец. Ды потым прысеў пад кусток, стаў есці хлеб. Пачуў запах воўк. Ды прыбег да касеца. Ды сказаў: «Касец, касец, дай хлеба!» Сказал касец. «Добра, на». Воўк спрабаваў хлеб, ды сказаў: «О, смачны! А як яго здабываць?» Потым расказвае касец: «Спачатку трэба пасеяць жыта, паліць ды пачакаць, пакуль вырасцюць калыскі. А потым можна есці хлеб?» сказаў воўк. «Не, пачакай. Яшчэ трэба сабраць зярняткі, паехаць у булачніцу ды зробяць там муку. А потым можна есці хлеб?» не мог даждацца воўк. «Не, пакуль што. Трэба з гэтай мукі цеста зрабіць, потым у печ пакласці, ды пачакаць, пакуль пахалодае. Разрэзаць, ды можна ўжо есці. О, як доўга гэта рабіць! Цэлы год трэба траціць час». Потым ён пайшоў ды сказаў: «Добра, я пайду сабе здабываць ежу, чым столькі часу траціць на гэты хлеб. Хаця ён мне спадабаўся». Пайшоў ён да коня. «Конь, конь, я цябе з'ем!» «Пачакай, воўк, у мяне капыцы на нагах, ды ты можаш адавіцца гэтымі. Пачакай, пакуль я здыму». Ды воўк стаў здымаць капыца коня, ды конь як дасць яму па мордзе. Воўк нават па 3 метры адскачыў ад коня. Потым ён пайшоў да кашак. Сказаў: «Кашкі, кашкі, я вас з'ем». Сказалі кашкі: «Пачакай, воўк, калі ласачка, можна мы развітаемся са сваім любімым галасочкам?» «Ды калі ласачка, воўк, заплюшчы вочы». Воўк сказаў: «Ну, добра», ды закрыў вочы. Потым ён адкрывае, а кашак ужо няма. Бачыць, наверсе яны ляжаць, гавораць: «Вось ты такі тупы, воўк, ха-ха-ха, нават мы цябе абманулі». Пайшоў воўк да барана. Гаворыць баран: «Баран, баран, я цябе з'ем». «Не еш мяне, воўк, давай я разагнуся, да табе ў рот пайду». «Ды добра», сказаў воўк, «хоць гэта згодзіўся, каб я яго заеў». Ды баран разагнаўся, ды як дасць яму па зубам. Воўк нават лёг ды страціў прытомнасць. Прачнуўшыся, ён падумаў: «Я барана з'еў ці не з'еў?» Ды воўк так не ведаў, баран ці гэта з'еў ён барана ці не. Ды дзякую за ўвагу.